у выпадку Беларусі у сённяшніх умовах, давайте возьмем сённяшнія умовы, у Крамлі знаходзіцца Путін і Расіі кіруюць тыя людзі, якія кіруюць, будзе іншае кіраўніцтва, магчыма і зменіцца сітуацыя. Калі мы сыходзім з сённяшніх, менавіта з сённяшніх рэалій, то мне падаецца, што пры любых зменах у Беларусі, якія пайдуць не у дрэнным для Расіі накірунку, і зноў жа мы разглядаем сённяшнюю сітуацыю, няма форс-мажору, гэта не тая сітуацыя, калі у Пуціна велізарныя эканамічныя, палітычныя, ваенныя і іншыя праблемы і яму відавочна не да Беларусі. Давайте уявім сабе, што ў Беларусі пачынаюцца зноў нейкія змены. Гэта абсалютна тэарэтычна, я зараз разважаю, нешта кшталту 20-го году у тых ці іншых умовах. Но з тым вопытам, які Расія за апошні час атрымала, і з вопытам Малдовы, і з вопытам Арменіі вельмі цяжка ўявіць, што Путін будзе проста сядзець і назіраць за сітуацыяй. У 20-м годзе, дарэчы, калі ў 20-м годзе былі ў жніўні і далей былі падзеі, былі пратэсты ў Беларусі, шчыра кажучы, тады, калі я назіраў за пратэстамі, я не быў увогуле ўпэўнены, што нейкае ўмяшанне Расіі, прычым такое ваеннае ўмяшанне, што яны могуць увайсці і могуць дапамагчы Лукашэнку задавіць пратэсты, калі што. Я не думаў, што Расія будзе паводзіць сябе такім чынам. Тут я памыляўся, мне падавалася ўсё ж такі расійскія ўлады, расійскі рэжым падаваўся больш прагматычны. Якраз у мяне перад вачыма і ў іншых, хто жадалі якраз такі быць аптымістамі у 20-м годзе, быў прыклад Арменіі, бо зноў жа прыход Пашыняна да ўлады, гэта тое, што Расіі не спадабалася, увогуле не спадабалася, но яны ж усё ж такі звыкліся з Пашынянам і працавалі з ім, нягледзячы на тое, што ён таму ж Пуціну быў абсалютна непрыемны. І ў мяне ў 20-м, бо зноў жа, чаму яны з ім звыкліся, бо ніякай антырасійскай рыторыкі альбо жадання пакінуць расійскія інтэграцыйныя праекты Пашынян не выказваў. Калі мы паглядзім у 20-й, вернемся ў беларускі 20-й год, галоўныя кандыдаты таксама не выказвалі нічога, што вось мы тут разрываем з Расіяй, пакідаем расійскія інтэграцыйныя праекты, рухаемся на захад. Знешняй палітыкі то фактычна ў беларускім 20-м годзе і не было. І зноў жа, тады мне падавалася, калі Лукашенко не ўтрымае ўладу, чаму ім у прынцыпе не прыняць беларускага, умоўна кажучы, беларускага Пашыняна, альбо Пашынян гэта у гэтым сэнсе не абавязкова мужчына, конечно. Вось. Но як далей паказалі падзеі, гэта было цяпер гэта відавочна, гэта было памылкова. Там, зараз я ўпэўнены, што калі б у Лукашэнкі сапраўды узніклі сур'ёзныя праблемы, то і ягоная б улада захісталася, і была рэальная пагроза, што рэжым Лукашэнкі ляснецца, яны б чакаць не сталі. Яны б адразу зрабілі ўсё незалежнае для таго, каб альбо ўмацаваць Лукашэнку, альбо прывесці да ўлады нейкую іншую сваю марыянетку. Так што ў гэтым сэнсе, калі яны будуць у больш-менш добрым стане, там у Крамлі, то малаверагодна, што нейкае беларускае акно магчымасцяў спрацуе. Іншая справа, канешне, калі яны будуць у дрэнным становішчы, калі ў Пуціна проста не будзе рэсурсаў, і я, шчыра кажучы, думаю, што гэта на карысць Пашыняна, таму што ў Расіі тут узнікаюць такія праблемы зараз эканамічна, і на фронте ва ўкраіне, што хутчэй за ўсё яны пра гэтую гісторыю з Пашынянам як пра дробязь забудуцца. Тут што там гэты Пашынян, калі сапраўды узнікаюць ўсё больш і больш сур'ёзныя праблемы ва ўкраіне. Недаўні візіт у Мінск на сустрэчу у тым ліку і з Лукашэнкам Хань Джэна, намесніка Сі Цзіньпіня. Цитата Лукашенко, якую он сказал падчас сустрэчы с этим китайским чиновником: «Извините за нескромность,
но смею сказать о том, что Китайская Народная Республика, руководство республики, даже если бы и хотело предъявить нам какие-то претензии, не смогло бы, потому что мы свято соблюдаем наши договоренности. Здавалася б, а з чаго раптам на пустым месцы казаць про нейкія прэтэнзіі, якія там как бы няма чаго пред'яўляць, потому что как бы няма падставаў іх пред'яўляць. Ці ўсё ж таки ёсць што пред'явіць? І менавіта для гэтага і прыехаў намеснік кіраўніка Китая, каб пэўныя прэтэнзіі там, ці як піша Ігор Тышкевич, праверыць, як Лукашенко выканаў хатнюю працу, зададзеную яму Сі, і не вельмі ўсё добра ішло. То бок, як вы ацэньваеце, з чаго раптам гэтая рыторыка? Фармулёўка яна сапраўды такая дзіўная. Яна дзіўная яшчэ і ў тым, што яна была ў публічнай прасторы, што вось усё ж такі яна такая нетыповая сапраўды для тых размоў, які Лукашенко вядзе з кітайскім кіраўніцтвам. І я магу сабе ўявіць, што праблемы сапраўды ёсць на еўрапейскім накірунку. Справа ў тым, што Кітай зацікаўлены ў Беларусі як у транзітнай краіне. А можна аптымальна выкарыстоўваць з пункту гледжання Китая патэнцыял Беларусі як транзітнай краіны у тым выпадку, калі ў яе нармальныя, канструктыўныя, добрыя, не варожыя стасункі з суседзямі. Гэтага на дадзены момант няма. Можа вось Лукашенко ўжо чакаючы, што яго за гэта будуць папракаць, альбо там гэтая тэма будзе ўзнята, можа ён так у пэўным ступені пайшоў у атаку, каб сказаць, не, гэта ўсё не важна, мы ўсё выконваем, для нас вельмі важныя гэтыя стасункі. Але наколькі я бачу, гэты візіт, ён не быў такім надзвычайным. Гэта планавы працоўны візіт. Гэты кітайскі чыноўнік быў да гэтага ў Расіі. Потым ён заехаў на зваротным шляху ў Беларусь. Можа, яшчэ куды паехаў, не ведаю. Вось. Так што нейкага авралу, чагосьці такога надзвычайнага я па шчырасці не заўважыў у гэтым візіце. Так і таких вынікаў, не потому что шмат рабілі выснову, вось паглядзіце, ён прыехаў у Піцер на гэты эканамічны форум, хуценька там завярнуўся, акруціўся і нават аканчання яго не чакаў, а адразу з'ехаў, а ў Мінску ён ужо там 3 дні і з Лукашэнкам сустрэўся, і са Снапковым сустрэўся, і нешта там ходзіць, ездзіць, всё выглядае. І пачалі там нейкія шматзначныя высновы ці намёкі рабіць з гэтай нагоды. Ці то бок, ці ёсць чаго рабіць, ці няма. Што сапраўды цэлых 3 дні рабіць, калі там на Піцер суткі толькі патраціў? То ж быў эканамічны форум, ён папрысутнічаў. У яго на гэтым форуме была рэпрэзентатыўная функцыя. Ён прадстаўляў Кітайскую Народную Рэспубліку на гэтым форуме. А што тычыцца беларускага візіту, магчыма, і была нейкая рэвізія тых усіх беларускіх праектаў, але ізноў жа на падставе той інфармацыі, якая ёсць, якая выходзіць, рабіць нейкія вынікі, што там з'явіліся нейкія праблемы толькі простое, што ён там некалькі дзён у Беларусі прабыў, я бы не стаў. Мне ўсё ж таки, калі адбываюцца вось такія сітуацыі, тут вельмі лёгка пайсці ў бок спекуляцыі, бо сапраўды можа адбываецца нешта, што можа быць успрынята як надзвычайнае. А можа нічога надзвычайнага там не было, просто правялі гэтую рэвізію праекту. Магчыма, ён адпачыў пэўны час у Беларусі, потом сустрэўся з Лукашэнкам і паляцеў.